Што вядома пра начныя выбухі? Чаго хоча Лукашенка і каго адправілі агучваць яго жаданні? А таксама за што беларускія спецслужбы затрымалі японца? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Вайна паціху прыходзіць і ў Беларусь. Як бы Лукашенка не расказваў пра мір і не намагаўся імітаваць, што наша краіна не мае дачынення да гэтай бяды. Сёння ноччу ў Беларусь зноў заляталі расійскія беспілотнікі, і гэтым разам было зафіксавана ажно 8 дронаў шахедаў. Пачаліся гэтыя залёты каля першай гадзіны ночы, і адразу ў неба былі паднятыя як мінімум 3 самалёты-знішчальнікі, якія запускалі ракеты, спрабуючы збіць шахеды. Каля паловы на 3-ю ночы над Хойніцкім раёнам было чуваць некалькі запускаў ракет і відаць трапленне ў беспілотнік. Яшчэ адзін дрон збілі проста над Гомелем. Мясцовыя жыхары нават заснялі гэта на відэа. Адзін з абломкаў збітага расійскага шахеда упаў на склад у Новабелецкім раёне горада, у выніку чаго дах будынка загарэўся і тушыць агонь выязджалі ратавальнікі. Прычым людзі ці жылыя дамы не пацярпелі толькі праз нейкую шчаслівую выпадковасць, бо яшчэ адзін абломак упаў на звычайную вуліцу ў так званым прыватным сектары Гомеля. Затым гэтай жа ноччу былі залёты яшчэ 6 беспілотнікаў, але іх ці то не змаглі збіць, ці то вырашылі гэтага не рабіць. У выніку яны вярнуліся ва ўкраіну. Пасля гэтага, паводле інфармацыі суполкі «Беларускі гаён», у Гомельскі раён накіравалі вайскоўцаў, каб шукаць ракеты, якія прайшлі міма шахедаў і не разарваліся пры падзенні на зямлю. Сёння беларуская Мінабароны нават пацвердзіла начныя падзеі і заявіла пра знішчэнне дронаў, праўда, не назваўшы іх колькасць. Ну і калі вы сумняваліся, чые гэта беспілотнікі, то вось красамоўнае пацверджанне таго, што яны расійскія. Калі месяц таму у Беларусь заляталі украінскія дроны, то Лукашенка адразу выдаў цэлы маналог са скаргамі на правакацыі. Цяпер жа ён маўчыць, а яго Мінабароны ў сваіх афіцыйных каментарах какетліва не называе краіну паходжання беспілотнікаў. І вось няма сумневаў, што каб дроны належалі Украіне, то прапаганда б ужо пачала біць ва ўсе званы і нагнятаць сітуацыю. Але ж не, тут маўчок. Прычым мазырская раёнка, якая спачатку напісала пра украінскія беспілотнікі, цяпер адрэдагавала допіс і слова «украінскія» адтуль прыбралі. Магчыма, таму, што пакуль не было каманды зверху, а самадзейнасць і ініцыятыва, як вядома, у лукашэнкаўцаў катэгарычна не вітаецца. Ну і ёсць яшчэ адзін важны момант. Замоўчванне праблемы перад людзьмі дайшло да трывожнага абсурду. Пра патэнцыйную небяспеку жыхароў Гомеля і раёнаў вырашылі не папярэджваць. Ніякіх сірэн, смс-рассылак ці сігналаў трывогі ў сувязі з сітуацыяй проста не было. Улады, як звычайна, лічаць прызнанне праблемы праявай слабасці, а насельніцтва маўклівай кармавой базай, якую не варта лішні раз хваляваць. Беларускія спецслужбы пахваліліся, што затрымалі японскага шпіёна. Падрабязнасцяў справы пакуль няшмат. Вядома толькі, што мужчыну завуць Наканіші Масатосі. Чалавек з такім імем і прозвішчам знайшоўся на сайце Гомельскага дзяржуніверсітэта імя Францыска Скарыны. Там ён прадстаўлены як выкладчык японскай мовы на навучальных курсах Інстытута дадатковай адукацыі. Па версіі лукашэнкаўцаў, японец нібыта збіраў інфармацыю аб сацыяльна-палітычным становішчы ў Беларусі і рэалізацыі кітайскай ініцыятывы «Адзін пояс, адзін шлях», а таксама цікавіўся сітуацыяй на беларуска-украінскай мяжы і здымаў вайсковую інфраструктуру. Падобна, што затрыманага цяпер будуць вінаваціць у шпіянажы. Тым часам Японія пацвердзіла арышт свайго грамадзяніна ў Беларусі. Вядома, што ў яго ўжо наведалі японскія консулы, але дыпламаты не захацелі падрабязна каментаваць гэтую сітуацыю. Лукашенка абазначыў, чаго хоча. Цікавы працяг тэмы з нечаканым вызваленнем часткі палітвязняў. Па-першае, стала вядома, што гэта не апошняя хваля памілаваных. Учора генпракурор Швед анансаваў, што будуць яшчэ. Маўляў, яго камісія цяпер разглядае прашэнні вязняў. Па-другое, паціху становіцца зразумела, навошта Лукашенка раптам пачаў гэтае памілаванне. Праўда, сам ён маўчыць. Тыпу, прагаворваць такое ні камільфо і ні яго ўзровень. Таму трансляваць умовы на публіку выпусцілі сумна вядомага Юрыя Васкрасенскага, які і акрэсліў жаданні ўладаў. А жаданні гэтыя вельмі простыя. Лукашэнкаўцы гатовы адпусціць яшчэ партыю палітвязняў у адмен на адмену санкцый. Советский Союз повалили, именно нанеся удар по экономике, а потом пошло все разложение. Или в том числе нанеся удар по экономике. У нас 2,5 миллиона пенсионеров. Мы платим более $1 200 000. Привожу в долларах, потому что смотрит много с зарубежной аудитории. $1 200 000 в год пособий. Пособий по беременности. Конечно, если пойдет речь отпустить еще какую-то
партию взамен на отмену санкций, я говорю как есть. Потому что я политолог, и никакое должностное лицо, хоть и угроза их национальной безопасности. Мы можем рассмотреть все вопросы, потому что нам надо платить пенсии, нам надо содержать рожениц, декретниц, растить детей. Ребята, а что нам важнее? Вот условно говоря, отпустить 50 змагаров и спокойно обеспечить наполнение бюджета? Или чтобы они сидели, понимаешь, самый прикол в том, что они едят наши деньги. Па-першае, Васкрасенскі адкрыта прызнаў, што палітвязні з'яўляюцца фактычна закладнікамі, і лукашэнкаўцы робяць роўна тое, што рабілі нацысты ў вайну, калі бралі закладнікаў на акупаваных тэрыторыях, каб пасля шантажаваць праціўніка чалавечымі жыццямі. Ну і па-другое, важна разумець, што ніякай крытычнай сітуацыі з выплатамі парадзіхам і дэкрэтніцам у Беларусі няма. На гэта бюджэт грашыма дакладна напоўнены. І Лукашенка ідзе на вызваленне палітвязняў не праз бягучую сітуацыю і нейкія цяперашнія праблемы, а праз ацэнку рызык у бліжэйшай будучыні, бо адбываецца вось што. Бясконцыя рэпрэсіі ў Беларусі паралізуюць творчы патэнцыял грамадства і выклікаюць эміграцыю. Адначасова Масква не дабілася ва ўкраіне таго, чаго хацела, і дынаміка для расіян усё горшая. Адпаведна, мір у выніку можа быць заключаны Расіяй на не вельмі выгадных для яе умовах, а гэта будзе азначаць праблемы і для Лукашэнкі. Бо найперш пачнецца заніжэнне расійскіх датацый і заказаў для беларускай абароннай прамысловасці. А Беларусь цяпер дасягнула такой ступені эканамічнай залежнасці ад Расіі і адначасовай ізаляцыі ад Захаду, якой яшчэ ніколі не было. І Лукашенка гэтую сваю васальную залежнасць выдатна разумее. Вось і намагаецца неяк падрыхтавацца да самых кепскіх для яго сцэнароў. Менавіта таму ён і пачаў вызваляць палітвязняў. Гэта ніякі не гуманізм, а падсціланне самому сабе саломкі на выпадак будучых праблем. Але ж адлігі, калі разумець пад гэтым вяртанне да умоў 19-го года не будзе. І ўлады сваёй пазіцыі не хаваюць. Палітычнае затрыманне і рэпрэсіі будут протягиваться штодня и далее. Никакой оттепели не будет. В том вашем понимании, которое она была. Они хотят, чтобы фонды завезли. Чтобы... У нас и так тепло. Я вон рубашки, пиджак снял. Никаких ни фондов, ни партий, ни тутбаек лживых и наших НИФ. Ничего этого не будет. Все, точка. Мы едем дальше все вместе с белорусским народом. Чыноўніка, якім абураўся Лукашенка, і пакаралі, і пашкадавалі. Гаворка ідзе пра былога намесніка міністра Міхаіла Міхадзюка, які курыраваў будаўніцтва беларускай атамнай электрастанцыі. Міхадзюка вінавацілі ў хабары, прычым пра яго затрыманне першым публічна расказаў Лукашенка. 26 января этого года Следственным комитетом в отношении бывшего замминистра энергетики Миходюка. Человек всю жизнь отработал в министерстве, так же? На пенсию пошел за благоприятное решение вопросов по выбору вышеуказанной компании в качестве подрядчика при проведении работ по строительству, реконструкции, модернизации высоковольтных подстанций на территории Беларуси. То есть на тебе подстанцию, иди модернизируй, но ты мне дай взятку. Десятки тысяч долларов. Человек отработал, где он сейчас? В СИЗО. В СИЗО? Да. Звычайна такая ўвага Лукашэнкі гэта кепскі знак, які абяцае паказальна жорсткае пакаранне. Але ж Міхадзюка пашкадавалі. Яго само сабою прызналі вінаватым, але ж вялікі тэрмін усё ж не далі. Былому чыноўніку пагражала ад 5 до 15 гадоў, але вырак аказаўся па ніжняй планцы. Далі 6, але праз амністыю адразу ж адмінусавалі год. Такім чынам Міхадзюк атрымаў 5 гадоў за кратамі плюс штраф у 40 000 рублёў. Одной рукой Лукашенко подписывае указы аб памілаваннях, а другою награбае новых закладнікаў. Толькі за апошнія дні стала вядома пра цэлы шэраг палітычных затрыманняў. Так, у Мінску сямейную пару схапілі за ўдзел у пратэстах 20-го года. За тое ж самае узялі і жыхара Брэста. Таксама сям'ю і таксама за пратэсты 20-го затрымалі ў Кобрыне. А ў Баранавічах схапілі мужчыну, які ў сацетках называў Губазік экстрэмісцкім фарміраваннем. У выніку сам Губазік па яго і прыйшоў. Пасля затрыманага прымусілі выбачацца на відэакамеру. А за пагрозы ў вайберы работніку міліцыі арыштавалі мінскага айцішніка. Цяпер яму свеціць да 7 гадоў за пагрозу гвалту ў дачыненні да сілавіка. Таксама ў Мінску пачаўся суд над былой работніцай нацыянальнай бібліятэкі. Ксенію Сушу схапілі падчас аблавы на людзей, якія дапамагалі палітзняволеным. Цяпер жанчыну вінавацяць у закліках да санкцый і садзейнічанні экстрэмізму. Ёй пагражае ажно да 12 гадоў калоніі. І гэтыя бясконцыя затрыманні суправаджаюцца цынічнымі здзекамі. У Гомелі
мужчыну, якога сілавікі схапілі за падпіскі ў інтэрнэце, прымусілі на відэа прызнавацца ў сваёй арыентацыі. Пры гэтым часам міліцыя блюрыць твары сваіх ахвяр, але ў гэтым выпадку твар мужчыны не ратушавалі. Хутчэй за ўсё гэта было зроблена спецыяльна, каб ускладніць затрыманаму жыццё за кратамі. Сталічны пенсіянер паверыў КДБ і ў выніку застаўся без грошай і кватэры. 69гадоваму мужчыну напісаў у тэлеграме калега. Маўляў, з табою хочуць пагаварыць спецслужбы. Затым пенсіянеру пазванілі з КДБ. Мужчыну расказалі, што ён стаў ахвярай махляроў, таму цяпер трэба выпраўляць сітуацыю і дапамагчы сілавікам. Як вы, напэўна, ужо здагадаліся, і той сябар пенсіянера і гэты КДБшнік самі аказаліся махлярамі. Але ж мужчына паверыў, што ўдзельнічае ў сакрэтнай аперацыі, тым больш, што ашуканцы добра падрыхтаваліся. Яны нават ведалі імёны блізкіх і знаёмых сваёй ахвяры. Такім чынам пенсіянер выканаў усе патрабаванні псеўда-КДБшнікаў, набраў у банках крэдытаў, а затым пайшоў экстрана прадаваць кватэру ў Мінску, прычым усяго за 25 000 даляраў. Цікава, што ў першым агенцтве нерухомасці з мужчынай мець справы не захацелі, бо заподозрылі, што справа нейкая мутная. Тады ён проста пайшоў у іншае агенцтва, дзе такіх пытанняў ужо не задавалі, і хутка прадаў кватэру. У выніку за некалькі тыдняў мужчына аддаў махлярам амаль 250 000 рублёў, а сам застаўся без жылля. Цяпер справай даверлівага пенсіянера займаецца беларуская міліцыя. Шалёныя сабакі ў Беларусі. Медыкі зафіксавалі адразу 2 выпадкі небяспечнай хваробы. Адзін з іх гэта пародзісты штанюк хаскі, якога не прывілі гаспадары, а вось другі, які адбыўся пад Магілёвам, нашмат больш сур'ёзны. Там мясцовыя жыхары даўно скардзіліся на бадзяжных сабак, але чыноўнікі звароты проста ігнаравалі. Варушняк пачаўся толькі тады, калі адна з сабак пакусала жанчыну, і высветлілася, што жывёла хварэе на шаленства. У выніку шпіталізавалі каля 2 дзясяткаў дзяцей, якія гуляліся з сабакай і яе шчанюкамі. Цяпер усіх пацярпелых чакае курс уколаў, а Мінздароўя наракае, што мясцовыя жыхары, маўляў, самі падкармлівалі тую сабаку ўсім пасёлкам. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра!